автобус, машинка, книжки, акваріум. Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Салют, сябры! Маргоша, привітання! Привітання, Кася! Як добре, що ти уже тут. Бери фломастер і пиши на стрелці. Так, Что писать? Так, пиши. Во, стол! Стол? Кася, ты не ведаешь, где знаходятся речи у нашем покое? Да ты что, Марго? Я нават з завязанными вачима могу тебе все показать. Тады я ничего не разумею. Да и что тут разуметь? Это я для гостей стараюся. Для гостей? Ага, каб яны адчувалі сябе ў нашым пакоі, як у сябе дома. Хочаш цацку патрэбную знайсці? Калі ласка, хочаш кніжкі паглядзець па стрэлцы, арыентуешся і знаходзіш іх. Геніяльная ідэя, правда? Прывітанне ўсім! Привітанне, Лесик! А чаму у нас паўсюль стрэлкі развешаны? Касина идея. Ага, моя. Вось адкажыце, как не заблукаць у лесе? Вы чым карыстаецеся? Вядома чым, компасам. А ў компасе што? Стрэлкі, якія паказваюць, дзе захад, дзе ўсход, дзе поўдзень, а дзе поўнач. Дык гэта компас навёў цябе на такую гениальную идею. Ага, а яшчэ паказальнікі на дарогах. Як бы без іх вадзіцелям было нязручна. Вядома. Вось я і вырашыла такія дапаможнікі для нашых гасцей зрабіць. Так што пішы. Пішы, напрыклад, мяшэчак. Цукерки. Цукеркі? Якія цукеркі? Ну тыя, што ў нашым мяшэчку знаходзяцца. Правильно, захочуць госці салодзенькага і калі ласка, частуйцеся, госці даражэнькія. Не, мы так не дамаўляліся. Так яны ўсе цукерачкі мігам з'ядуць. Ну і на здароўе? А калі зубкі забаляць? Вы аб гэтым не падумалі? А я падумала. Кася, табе што, цукерачак шкада? Мне шкада. З чаго ты ўзяў? Вось захачу, сама гасцей пачастую. А то я прыдумалі, каб яны гаспадарылі ў нашым пакоі, як у сябе дома. Значыць, ты вырашыла адмовіцца ад сваёй гениальнай ідэі? Вырашыла. Чаму? А каб госці не забываліся, што яны знаходзяцца ў гасцях. Ну, Кася. Так, Маргоша, Лесик, дапамажыце мне гэтыя стрэлкі зняць. А дзеткам пакуль мульцік пакажам. А потым давайте мультивікторыну правядзем. Вы згодны? Я за, а ты, Кася? Ну, калі я ад віктарыны адмаўлялася, ніколі такога не было і не будзе. Ну что, мультик поглядели, усё запомнили? Молодцы! Тады мы пачынаем нашу чарговую мультивікторыну. Та-дам! І спачатку, як заўсёды, разминочныя пытанні. А можна я першым сваё пытанне задам? А я тады другая. Вы што, мне даручаеце самае адказнае? Пытанне для гледачоў задаваць? Ну так. Ці ты баішся, што твоё пытанне нецікавае? Што? Ды у мяне такое пытанне, такое супер-поперовское, вось! Сябры, давайте по порядку. Спачатку разминка. Лесик, мы и гледачи уважливо тебя слухаем. Значыць так. Подумайте и назовите имя качаняці з мультфільма «Аднойчы раніцай». А што тут думаць? Легкотня. Яго імя было Кра-кра-кра. Я утёнок кря-кря-кря, так зовут меня не зря. В ясный день и в слякоть нравится мне громко крякать. В ясный день и в слякоть нравится мне громко крякать. І ўсе дзяўчынкі і хлопчыкі таксама адказалі правільна. Молодцы! А другое разминочное пытанне будзе ад мяне. Ці запомнілі вы, колькі матылькоў лятала ў мультику? Дай подумаць. 1, 2, 3. Их было 3, так? Так. Ветры зовут
тут облака. Дай, дай, дай. Если ты друга не встретил пока, жаль, жаль, жаль. Ну, Кася, мы чекаем. Що чекаєте? Ну як що? Твоє супер-пупер питання. У мене їх два. Не ведаю, яке вибрати. Може, про яму? Ні. Кася! Ну, все, я вирішила. Дівчинки і хлопчики, питання від Касі і тільки для вас. Слухайте уважливо. Що нечакано стало скакалкой у мультику «Одной раницей»? Ого, видатне питання. А я казала, я лепшая придумщиця мультипитання. І лепшая хвалько доброранка. Кася, Лесик, ви знов. Ну, все, мы более не будем. Сьогодні не будем, а завтра я погляжу на твоє поводину, розумник. Ой. Дівчинки і хлопчики, ми нагадуємо адреси, на які можна досилати нам листи з відказами на питання мультивікторини. Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаенко, 9, программа «Доброранок». Ті електронний доброранок.tv@gmail.com. Переможці обов'язково отримають призи від нас і часописа «Рюкзачок». И не забудьтеся, мы чекаем ваши правильные отказы разом с малюнками, які покажем у нашей программе. Ну, а зараз зустрікаємо бабульку. Що? Якою бабульку? Твою, Маргоша? Ти чому не попередила? У нас же нічого не подрихтовано. Да ні, не мою. А чию, Лесика? І не Лесика, а бабульку удава. Якого я ще удава? Могла бы здогадаться, гляди якого. А може зараз підведемо виніки вікторини по мультику, як дід за дождем ходив? Добра пропанова. Спочатку нагадуємо питання, на яке глядачі повинні були відказати. Яно гучало так. Ці запомнили ви, якого кольору був шалік на шиї діда у мультику, як дід за дождем ходив? І правильний отказ такий. Шалік був жовтий. Ну вот, тут дождь и живет. И увага! Мы называем имена и показываем малюнки наших сегодняшних переможцев. И это... Мария Кирилович з вёски Лясковича Ивановского района. Антон Флитер с Бобруйска. Сняжана Шолухова з Рогачова. Браты Кирилл и Мирослав Кур'янович из Минска. А я б ще хотіла показати малюнок Саші Козлова з Гомеля. У яго дядуля отримався не зовсім як у мультику. А покажи, Маргоша, малюнок Полины и Веры Козловских з Лиды. Яны нам целую сцену з мультика намалявали. Вельми пригожа у вас отрымалася, дівчинки. Сябри, я ще раз дякую усім вам за малюнки. І чекайте у хуткім часі призи від нас і часописа «Рюкзачок». Ну, а зараз відправляємося у гості до фіксиків. З задовольненням! Увага! Починаємо! Кадр перший, дубль перший, веселі пригоди у Доброранку. А что мне робить? Стоп! Лесик, ну сколько раз повторять? Ты и Маргоша весело спеваете песню. Сябри, фіксики нашу Касю на здимки фільму натхнили. И она режиссером стала. Так, стало. Хутенько розвітуємося з глядачами і протягуємо здимки. Дівчинки і хлопчики, цікавого і насиченого вам дня. Нових пригод і незвичайних ідей. А ми зустрінемося з вами, як завсюди, зранку. У нашим Доброранку! А зараз дубль другий. Поїхали! Так а що мені робити?